США Джо Байден, а таксама лідары еўрапейскіх краінаў на сесіі Генасамблеан казалі пра Беларусь, пра адсутнасць дэмакратыі ды наяўнасць палітычных вязняў. А мы ў аб'ектыве распавядзем пра падзеі дня сённяшняга па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем. О достойном доходе в старости нужно заботиться заранее. Лукашенко ўзяўся за пенсіі. Некаторым пенсіянерам зменшылі выплаты, іншым давядзецца даўжэй працаваць да пенсіі. Мои расходы на лекарства ровно моей пенсии. Плюс я коммунальная должна. Как можно выживать? Коронавирусная статистика разыходзіцца з рэчаіснасцю. Мы сами видим те диагнозы, с которыми люди уходят на скрытие. Дзень нулявой эмісіі. Ці заменіць Беларусь брудную энергию на чистую? Перекладывается ответственность на граждан. То есть, вы ведете экологический образ жизни. Пенсійны ўзрост вырасце на паўгода. Павялічыцца і мінімальны страхавы стаж, неабходны для атрымання працоўнай пенсіі. Апроч абавязковага адлічэння ў фонд сацыяльнай абароны задзеяць добраахвотны, ашчаджальны. Ведаючы ўлады, ён можа стаць добраахвотна прымусовым. Усім для пенсіі трэба будзе папрацаваць даўжэй, а некаторым пенсіянерам ужо цяпер змяншаюць пенсіі праз іхны палітычныя погляды. Нават тым, хто працаваў у КДБ. Падрабязней Юлія Цяльпук. Валерый Костка, подполковник КДБ в отставце, живе у Смолявичах, займается пчелярством. Вы мне и Анишке вчера потелефоновали из пенсионного отдела и сказали, что с 1 кастрычника наша пенсия скорочается там недзе на 140-150 рублей, потому что мы зараз уже не подполковники, а шараговые в отставце. Валерий Костка и Сергей Аніська, таксама подполковник КДБ у адстаўцы, не чакалі яшчэ і ўразання пенсіі пасля таго, як Лукашенко сваім травеньскім указам пазбавіў іх званняў сілавікоў. У ліку 86 афіцэраў, якія перайшлі на бок народа. Мужчыны ў судах патрабуюць вяртання званняў, якія заслужылі непрыдзейнай уладзе. Он не имел права нас позбавлять даже в легитимном стане, позбавлять нас этого звания. Тому что предъявлять зараз претензии тем выконавцам, які опираются на указы. Часткі пенсіі пазбаўляюць заднім чыслом, а таму патрабуюць вярнуць дзяржаве надплату за 3 летнія месяцы. Гэта каля 500 рублёў. Палітычным зніжэннем пенсіяў дзяржава пагражае і іншым удзельнікам пратэстаў мінулага году. Іншыя змены ў пенсійным заканадаўстве чакаюць усіх. Сёння Лукашенку прадставілі праект указу аб пенсіях. Пенсионные выплаты превышают 15 миллиардов рублей и составляют 30% общих расходов бюджета страны. Треть. То, что о достойном доходе в старости нужно заботиться заранее, через дополнительную добровольную пенсионную программу. Вопросы такие поднимались на 6-м Всебелорусском народном собрании. У выніку на паўгады павысяць пенсійны ўзрост. У наступным годзе жанчыны будуць выходзіць на пенсію ў 58, а мужчыны ў 63 гады. Пры гэтым работнікам прапануюць уносіць дадатковы ўзнос на накампляльную пенсію ў памеры да 10% ад заробку. Працадаўца мае кампенсаваць работніку да 3% ад гэтай сумы. Абавязковы пенсійны ўзнос у памеры 1% ад заробку таксама застанецца. Навошта гэта робіцца? Сегодняшние работники платят взносы в ФСЗН, из них выплачиваются пенсии. И, соответственно, чем меньше у нас людей работоспособного возраста, тем больше пенсионеров, тем больше растет дефицит ФСЗН, и последние годы бюджету приходится субсидировать ФСЗН. У Беларусі 2,5 мільёны пенсіянераў і найбольшы сярод суседзяў адсотак працоўных пенсіянераў – чвэрць. У Расіі 5-я частка, у Літве і Польшы 12 і 13% адпаведна. Сярэдняя працоўная пенсія ў Беларусі найменшая, эквівалентная $140, а найбольшая – да 663 у заходніх суседзяў. Гэта схіляе нас да меркавання, што беларускія пенсіянеры мусяць падпрацоўваць праз малыя даходы.
Спадарня Валянціна на пенсіі не один год. Святло і ваду ашчаджае не толькі праз сваю экалагічнасць. Кажа, што раз на месяц хацела б наведваць цырульніка і кавярню. Например, за последний месяц мои расходы на лекарства равны ровно моей пенсии. Ровно моей пенсии. Плюс я коммунальная должна. Как можно выживать? Рахунак за камунальныя паслугі у яе выпадку складае траціну памеру ейнага доходу. Разам з выдаткамі на харчаванне і праезд пенсіянерка ў мінусе роўна на суму сваёй пенсіі. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларуска-літоўская мяжа стала гарачым пунктам у пытанні міжнароднай бяспекі. Таму нельга ставіцца цярпіма да агрэсіўных дзеянняў рэжыму Лукашэнкі, звязаных з незаконнай міграцыяй. Пра гэта з трыбуны Генеральнай асамблеі ААН заявіў літоўскі прэзідэнт Гітанас Наўседа. Дзе яшчэ сёння ўзнімалі пытанне Беларусі, распавядзе Яраслаў Сцешак. Рэжым Александра Лукашэнкі рыхтуе новыя кірункі арганізаванай нелегальнай міграцыі ў еўразвяз праз Беларусь у дадатак да іракскага маршруту. Пра гэта сёння заявіла міністр унутраных справаў у Сейме Літвы. Сёння мы бачым, што Беларусь вельмі інтэнсіўна шукае новыя шляхі. Перадусім там спрабуюць скарыстацца сітуацыяй у Афганістане, а таксама, як нам стала вядома, ужо ёсць новы бязвізавы парадак для адпаведных краінаў – Пакістану, Ірану, Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі і Егіпту. На сёння ў Беларусь без візы могуць трапіць грамадзяне больш чым 2 дзясяткаў дзяржаваў, у тым ліку з Блізкага ўсходу і Паўднёвай Амерыкі. Але гэты спіс Міністэрства замежных справаў Беларусі будзе абноўлены менш чым праз месяц, калі набудзе моц указ Александра Лукашэнкі. Паводле дакументу, замест безвізу для грамадзянаў ЗША, Беларусь уводзіць безвіз для грамадзянаў Ірану, Егіпту, Пакістану, Індыі, Інданезіі, Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі ды іншых. Да таго ж, паводле указу, гэты безвіз будзе распаўсюджвацца на пасажыраў авіярэйсаў не толькі ў Менск, але і ў аэрапорты і ўсіх іншых абласных цэнтраў Беларусі. У гэтых зменах заканадаўства нашыя суседзі бачаць пагрозу з боку Лукашэнкі з мэтай адмены еўрапейскіх санкцыяў. Літва вельмі ўдзячная за падтрымку ў пытанні нелегальнай міграцыі, якую мы адчуваем ад інстытутаў еўразвязу і дзяржаваў чальцоў, асабліва ў моцнай пазіцыі прэзідэнткі Еўракамісіі Урзулі фон дэр Ляйен, выказанай у ейнай прамове. Але крызіс не скончаны. Мы мусім працаваць над рашэннямі, каб быць пэўнымі, што краіны-чальцы будуць мець чым абараніцца ад гібрыдных атакаў трэціх краінаў у адпаведным парадку. Гэтую заяву прадстаўнік Літвы зрабіў сёння ў Брусэлі падчас рады найважнейшых пытанняў адмысловай сустрэчы міністраў і віцэ-міністраў замежных справаў дзяржаваў еўразвязу. Гібрыдныя атакі з Беларусі з выкарыстаннем нелегальнай міграцыі сталі там адной з галоўных тэмаў. Арганізаваную нелегальную міграцыю прадстаўнікі краінаў еўразвязу абмеркавалі на палях Генеральнай асамблеі ААН у Нью-Йорку. Справа не толькі ў перамяшчэнні людзей, справа не толькі ў міграцыі. Ёсць яшчэ некалькі пытанняў, якія маюць для нас першаснае значэнне. Тэрарыстычная пагроза і злачынная дзейнасць, у асноўным звязаная з наркатрафікам. Вы ведаеце, што Афганістан найбуйнейшы вытворца наркотыкаў у свеце. Кожны дзень працягваюцца спробы нелегальнага праходу мяжы з Беларусі ў Польшчу, Літву і Латвію. Мігранты, якія плацяць за арганізацыю пералёту ў Менск і праезду да мяжы з еўразвязам, рызыкуюць сваім жыццём. У Польшчы 3 пракуратуры расследуюць акалічнасці смерці 3 іракцаў на беларускім памежжы. Найбольш верагодная прычына смерці – пераахалоджванне. Еўразвяз разглядае гэта як гібрыдныя атакі не толькі Лукашэнкі, але і Крамля. Эстонія паскарае пабудову агароджы на мяжы з Расеяй. Як заявіла эстонская прэм'ер-міністр Кая Калас, таксама ўзмоцняць кантроль дэпартаменту паліцыі і памежных службаў на межах і ў партах. Тым часам амбасадар Беларусі Андрэй Молчан у Каракасе сустрэўся з намесніцай міністра турызму Венесуэлы Летысіяй Гомес. Яны дамовіліся паскорыць адкрыццё прамых авіярэйсаў з Каракасу ў Менск. Яраслаў Сцешак, Белсат. Імкліва расце колькасць захворванняў на каронавірусную інфекцыю, але афіцыйная статыстыка з рэчаіснасцю разыходзіцца. Гэта заўважаюць людзі. Дактары ж распавялі, што смяротнасць ад ковіду вышэйшая, чым падаюць улады. Мы сами видим те диагнозы, с которыми люди уходят на вскрытие. И мы видим реальное количество людей, которые умирают, например, у нас в больнице или в соседних больницах или по городу.
Однако это не соответствует той картине, которая складывается в целом в стране, потому что могут показать, что 14 человек умерло в стране, но при этом получается, что 7 умерло в одной больнице. А такого быть, в принципе, математически, скорее всего, невозможно. На думку медыка, лік смяротных выпадкаў у афіцыйнай статыстыцы каронавіруса заніжаецца. Але робіцца гэта не ў шпіталях, а на вышэйшым узроўні. Паводле свежай статыстыкі, за апошнія сотні ў Беларусі каронавірусную інфекцыю дыягназавалі ў амаль 2000 пацыентаў, 12 асобаў памерлі. Даражэе і сотавая сувязь, і інтэрнэт. З 1 кастрычніка кампаніі МТС і А1 павялічваюць кошты паслуг у сярэднім на 4%. Настолькі ж павышае тарыфы на інтэрнэт і Белтэлекам. Падобна, што ўлады плануюць прадаць і МТС, і Белтэлекам Турцыі. Наколькі гэта верагодна і чым абернецца для Беларусі, высвятляла Ірына Дарыфейчук. Аператор МТС неўзабаве можа стаць турэцкім, прынамсі на палову. Паводле крыніцаў выдання «Наша Ніва», беларускі бок вядзе перамовы з турэцкім сотавым аператарам аб продажы МТС, а заадно і Белтэлекаму, якому, між іншага, належыць 51% кампаніі МТС. Эканаміст Лео Марголін лічыць магчымы продаж МТС патрабаваннем Расіі, якой належаць астатнія 49% акцыяў. Уладальнікам акцый з беларускага боку з'яўляецца Белтэлекам, а ён можа трапіць не сёння-заўтра пад санкцыі еўразвязу, і разам з ім можа трапіць пад санкцыі і вось гэта прадпрыемства МТС. І тое, што там ёсць доля расійскага боку, гэта ні ў якім разе не спыніць гэтыя працэсы, калі яны пачнуцца. Калі ж уладальнікам МТС разам з Расіяй зробіцца Турцыя, якая хоць і не ўваходзіць у еўразвяз, але мае добрыя стасункі з краінамі-чальцамі, ды ёсць сябрам НАТО, эканамічныя санкцыі могуць абмінуць кампанію, лічыць Лео Марголін. 5-й пакет санкцыяў еўразвязу супраць уладаў Беларусі акурат цяпер абмяркоўваюць на міжнародных кансультацыях. А вось санкцыяў ЗША пазбегнуць не ўдасца, кажа кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Та компания, которая приобретет эту долю, может попасть под действие так называемых вторичных санкций Соединенных Штатов Америки. Эти вторичные санкции очень четко прописаны в исполнительном указе президента США, который был принят летом этого года. Поэтому иностранная компания, покупающая долю и таким образом позволяющая уйти из-под санкций Белтелекому, понесет соответствующие риски и, соответственно, может попасть эта компания под санкции Соединенных Штатов Америки. Ад продажу кампаніі МТС, паслугамі якой карыстаюцца больш за 5 мільёнаў беларусаў, эканоміка краіны толькі страціць, падкрэслівае Лео Марголін. Зараз гэта не вельмі выгадна з фінансавага боку, таму што ў той сітуацыі, якой знаходзіцца Беларусь, разлічваць на нейкія максімальныя кошты, напэўна, не прыходзіцца. А тым часам кампанія гэта была выгадна для беларускага бюджэту. Яна была заўсёды вельмі буйным плацельшчыкам у бюджэт, і таму бюджэт нешта згубіць ад гэтага. Напярэдадні Александр Лукашенко прызначыў новага дырэктара МТС. Ім стаў Уладзіслаў Андрейченко, які да гэтага кіраваў віцебскім філіялам кампаніі. Але калі кампанію прададуць, новы гаспадар прызначыць новага кіраўніка, мяркуе Лео Марголін. Ірына Дарафейчук, Белсат. Ператрус у лідаркі незалежнага прафсаюзу «Нафтану» Вольгі Брыцікавай доўжыўся 4 гадзіны. Вольга на свабодзе, але застаецца пад падпіскай аб неразгалошванні. Вядома толькі тое, што ператрус праводзілі супрацоўнікі КДБ. Таксама ператрус прайшоў у офісе беларускага незалежнага прафсаюзу Новаполацку, а на самім «Нафтане» адбыліся затрыманні. Это нужно для того, чтобы полностью зачистить инакомыслие на «Нафтане», чтобы там не было ни одного человека, который смог бы поднять людей на забастовку, поднять людей на какие-то протесты, чтобы можно было «Нафтаном» делать что угодно, закрыть его, либо там, не знаю, приостановить цеха, то есть все это ожидает в связи с санкциями, мы ожидаем. З дзейных працаўнікоў «Нафтану» у складзе беларускага незалежнага прафсаюзу засталося каля 100 чалавек. Адміністрацыя заводу цісне на іх, каб звальняліся самі. Упартых караюць адміністратыўным арыштам, і такім чынам у кіраўніцтва з'яўляецца падстава звольніць непажаданага працаўніка за прагул. На актывістаў незалежнага прафсаюзу, якія ўжо звольніліся з «Нафтану», адміністрацыя ўплыву не мае. Таму, на думку Ігора Валяева, іх спрабуюць запужаць крымінальнымі справамі.
Еўрапейскі суд правоў чалавека прызнаў Расію вінаватай у смерці былога супрацоўніка ФСБ Александра Літвіненкі. Суд пастанавіў выплаціць удаве 100 000 еўро кампенсацыі. Расія выконваць рашэнне не будзе, заявілі ў Крамлі. Александр Літвіненка памёр у лонданскім шпіталі ў лістападзе 2006 года. Паводле брытанскіх уладаў яго атруцілі палоніем на сустрэчы з прадстаўніком ФСБ Андрэем Лугавым. Сам Лугавы і афіцыйная Масква сваю датычнасць да забойства адмаўляюць. А сёння брытанская паліцыя назвала імя трэцяга расійца, які імаверна быў датычны да атручвання ў Вялікай Брытаніі былога афіцэра ГРУ Сергея Скрыпаля і ягонай дачкі. Згодна са звесткамі паліцыі, гэта генерал-майор ГРУ Дзяніс Сергеев. Раней былі названы імёны дваіх удзельнікаў гэтага злачынства – Александра Мішкіна і Анатолія Чапігі. А цяпер дата, пра якую мы ўпэўненыя мала хто з вас чуў. У свеце адзначаюць дзень нулявой эмісіі. Акцыя праходзіць пад дэвізам «Дайце нашай планеце хаця б адзін выходны дзень у годзе». У гэты дзень эколагі заклікаюць чалавецтва адмовіцца ад бруднай энергіі. Падрабязней Валерый Руселек. Пра дзень нулявой эмісіі, які адзначаюць сёння ў свеце, у Беларусі наагул мала хто чуў. Нават Google на адпаведны запыт толькі паціскае плячыма. Сябра рады экалагічнай арганізацыі «Экадом» Ірына Сухій тлумачыць, папулярызаваць гэты сімвалічны дзень адмаўлення ад традыцыйнай бруднай энергіі на карысць чыстай, узнаўляльнай у нашай краіне вялікага сэнсу няма. Вот у меня на хуторе солнечные батареи. Вот если бы я там сейчас была на хуторе, я могла бы устроить день нулевой эмиссии, не ездить на автомобиле, пользоваться электричеством от солнечных батарей и, в общем, как-то выполнить эти все требования. В Беларуси очень маленький процент сейчас электричества от возобновляемой энергии, и нету рынка энергоносителей. Каб быў рынок, патрэбная хоць нейкая свабода. Гэта аксіёма. У Беларусі ж з яе татальным кантролем з боку рэжыму Лукашэнкі можа быць толькі дзяржаўная альбо набліжаная да дзяржавы манаполія, разважае эколог. Построили атомную станцию, и, в общем, электроэнергии теперь девать некуда, то, соответственно, возможность развития возобновляемой энергии, она практически закрылась. Там ввели вот эти квоты. Квоты получить практически невозможно на то, чтобы поставить станцию и подключиться к сети, ну и так далее. То есть у нас сейчас поставили, пока что крест, с моей точки зрения, на развитие возобновляловки. Цікава, што менавіта праз патрэбу хоць кудысьці падзець электраэнергію з Астравецкай АЭС Лукашенко ўжо каторы год бегае, як з пісанай торбай, з ідэяй перасадзіць беларусаў у электракары. Я уже дошел до того, что публично начал тестировать эти автомобили не для того, что мне хотелось показать вам новый автомобиль. Да нет, я просто подталкивал вас и все общество к тому, что на это надо ориентироваться. Аднак выкрунтасы перад тэлекамерамі і рэальныя справы не адное і тое ж, заўважае Ірына Сухій. І дадае, нават калі ўсе беларусы будуць паводзіць сябе максімальна экалагічна, а ўлады гэтак, як паводзяць сябе сёння, то ніякіх паляпшэнняў не будзе. Перекладывается ответственность, которая вообще, на корпорациях, на государстве, перекладывается на граждан. То есть, вы ведете экологический образ жизни, а мы тут атомную станцию построим, или там типа Светлогорский целлюлозно-бумажный комбинат, а леса мы будем вырубать, потому что сейчас подорожала, древесина, и нужно быстренько продавать и зарабатывать больше денег. А напрыканцы літаральна дзве рэмарачкі. Першае, 3 тыдні таму ўлады зліквідавалі аб'яднанне «Экадом». Гэта што дастаўленне лукашыстаў да экалогіі. І па-другое, бязмытны ўвоз электракараў у краіну дзеяць толькі да канца года. З 1 студзеня за кожны ўвезены гэткі аўтамабіль трэба будзе даплаціць на мяжы 15% ад яго мытныя цаны. Гэта што да планаў заахвоціць беларусаў перасесці ў электракары. Валерый Руселек, Белсат. Інфармацыя з апошніх гадзінаў. Стала вядома, што бюджэт Беларусі на наступны год улады плануюць з дэфіцытам 3 мільярды рублёў. Стан эканомікі ўплывае на жыццё кожнага з нас. Якія ж перспектывы беларускай гаспадаркі? Пра гэта ў аналітычнай праграме размова. Глядзіце пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.